Экспанаты, да якіх можна і трэба дакрануцца. Галоўная ідэя арт-праекта «Аверс-рэверс-рэверанс» звярнуць увагу на цудоўны скарб заходняй Беларусі. Адну з найбольш цікавых і непаўторных тэхнік традыцыйнага беларускага тэкстылю, якой з'яўляецца падвойнае ткацтва. Яго прынцып чымсьці падобны на негатыў і пазітыў у фотаздымках. Абодва бакі вырабу абсалютна ідэальныя, адрозненні толькі ў колеры. З ізнанкі гэтая праца, як у той самай казцы, калі ў караля не было ніводнага вузельчыка ззаду. Гэта дзіва, калі ты глядзіш на працу, а ў ёй невядома, як яна зроблена. Гэта проста чараўніцтва, якое ткацтва дазваляе нам рабіць і зараз у тым ліку. Калі каралі не маглі сабе дазволіць габелены, яны пачалі заказваць жывапіс. Жартуюць паміж сабой мастацтвазнаўцы. Сапраўды, працэс стварэння габеленаў няпросты. За адзін працоўны дзень, які можа доўжыцца 10-16 гадзін, удаецца стварыць толькі прыкладна 20-30 сантыметраў будучай работы, кажуць мастакі. Тэхніцы, якой уже сотні гадоў, удзельнікі выставы сёння хочуць надаць новае жыццё. У першую чаргу праз нестандартныя падыходы. У меня зараз ідуць эксперыменты, напрыклад, з нечаканымі матэрыяламі, калі адходы камунікацыі становяцца творамі мастацтва. Напрыклад, у меня за спиной габелен зроблены проста з газетаў. У экспазіцыі выставы, акрамя твораў знакамітых аўтараў, прадстаўлены артэфакты беларускіх майстроў падвойнага ткацтва з фондаў музеяў Брэста і Мінска, а таксама творы маладых мастакоў. Гэта сапраўды рэспубліканская выстаўка. Тут ёсць мастакі Мінска, Брэста, Віцебска, Барысава, там і іншых гарадоў. І гэта вельмі важна для таго, каб горад не адчуваў сябе сапраўды абдзеленым такім сур'ёзным мастацтвам. Традыцыю правядзення рэспубліканскіх выстаў у рэгіёнах абавязкова працягнуць, кажа Рыгор Сітніца. У самых бліжэйшых планах Беларускага саюза мастакоў выстава прысвечаная тысячагоддзю Брэста. У гэтай выставе знойдуць сабе месца і гістарычныя асобы, звязаныя з Брэстам, і рэканструкцыя гістарычных краявідаў, помнікаў архітэктуры. У мастацкіх творах мы павінны аднавіць гэтыя помнікі, каб людзі проста памяталі, якая гісторыя, калі горад налічвае 1000 гадоў. Выстава мастацкага тэкстылю працягнецца да 14 кастрычніка. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.